натхненные лёсом адзіным. Вітаю вас! У студыі радыё Горад ФМ вядучы Васіль Барысюк і гукарэжысёр Руслан Леўлюх. Сёння мы ўзгадаем лёсы творы цікавага пісьменніка, які нарадзіўся на Віцебшчыне, але на Брэшчыне прыжыўся, стаў надзвычай родным і вельмі шмат зрабіў для развіцця беларускай літаратуры ўвогуле, а не толькі Берасцейшчыны. Гэта Васіль Фёдорович Праскураў. А пагаворым мы пра яго з загадчыкам аддзела бібліятэчнага маркетынгу Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Тацянай Владзіміраўнай Маляўка і дачкой Васіля Фёдоровича Праскурава Тацянай Васильевнай Плотка. Добрый вечар, шановныя госці. Добрый вечар. Добрый. Тацяна Владзіміраўна, ужо 22 гады Ганцавіцкая цэнтральная раённая бібліятэка носіць імя Васіля Фёдоровича Праскурава. Супрацоўнікі бібліятэкі скрупулёзна збіраюць і сістэматызуюць матэрыялы пра журналіста і пісьменніка. Скажыце, калі ласка, а як з вышыні часу ацэньваецца значнасць асобы Праскурава для Ганцавіцкага краю? Я пачну, напэўна, з таго, што ў 1996 годзе загадам Кабінета міністраў Рэспублікі Беларусь Ганцавіцкай цэнтральнай раённай бібліятэцы было прысвоена імя Васіля Фёдоровича Праскурава. Дзякуючы родным пісьменніка ў фондах бібліятэкі з'явіліся унікальныя дакументальныя матэрыялы. Гэта шматлікія фота, асабістыя рэчы, граматы і пасведчанні. Творы з аўтографамі, сярод якіх я магу назваць аўтографы Ніла Гілевіча, Сергея Грахоўска, Адама Рузака і тыя кнігі, якія бережна захоўваў Васіль Фёдорович у хатняй бібліятэцы. На аснове гэтага быў створаны вугалок Васіля Праскурава, які існуе і па сённяшні дзень, але ўжо ў сучасным афармленні, і кожны чытач альбо госці бібліятэкі маюць цудоўную магчымасць пазнаёміцца з выбітной асобай, якімі з'яўляўся Васіль Фёдорович Праскураў. Да таго ж яшчэ было створана тэматычнае дасье «Васіль Праскураў», дзе сабраны ўспаміны родных, сяброў, калег па працы, літаратараў, шматлікія фота. Дарэчы, гэтая творчая работа ў 90-х гадах, над якой працаваў калектыў метадычнага аддзела раённай бібліятэкі пад кіраўніцтвам былога дырэктара Тамары Александраўны Валуевіч, стала пераможцай галоўнага бібліятэчнага конкурсу «Бібліятэка асяродак нацыянальнай культуры», за што ўстанова атрымала дыплом першай ступені. Калі гаварыць аб значнасці асобы пісьменніка для ганцаўшчыны ў цяперашні час, то трэба ведаць, хто такі быў Васіль Фёдорович Праскураў. Ён выдатны майстар нарыса, журналіст, пісьменнік, член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Васіль Праскураў быў добра вядомы ў пісьменніцкім асяроддзі, меў добрых сяброў, аднадумцаў, удзячных вучняў, якія пачыналі свой журналісцкі шлях пад яго кіраўніцтвам. Больш за 20 гадоў ён працаваў рэдактарам газеты «Савецкае Палессе». Разам з клапатлівай рэдактарскай працай шмат пісаў для газеты. І не толькі для сваёй, але і для абласной і рэспубліканскіх. Ён падабаў адзін з самых прэстыжных газетных жанраў – нарыс, і пісаў аб людзях Палесся. Дзякуючы гэтаму жанру ён і заслужыў славу сапраўднага майстра слова, вяліказнаўцы чалавечых душ. Ды і сам аўтар прызнаваўся, што вельмі любіць пісаць. Проста не можа жыць без гэтага. А дарэчы, каго больш успамінаюць? Праскурава журналіста альбо Праскурава пісьменніка? Ці постаць Васіля Фёдоровича не ўкладваецца ў такія дакладна вызначаныя межы? Каго больш узгадваюць? Я думаю, калі браць людзей старэйшае пакалення, вясковае насельніцтва раёна, то Васіля Праскурава ведалі ўсе. Як рэдактар, журналіста, бо ў той час, напэўна, нельга было знайсці хаты, куды б не ішла раённая газета. Мне вядомы факты, калі ў вёсцы Агарэвіча загадам старшыні Кірылы Артёменка ў сям'і калгаснікаў за сродкі калгаса імя Кірава выпісвалі раёнку. Яе любілі, чакалі і чыталі, а калектыў газеты журналістаў так і называлі праскураўцамі. На маю думку, папулярызацыя яго творчасці стала больш актыўнай пасля адыходу пісьменніка з жыцця, і сёння Васіль Праскураў на Ганцаўшчыне больш вядомы як пісьменнік. А наогул размежаванне яго прафесійнай і творчай дзейнасці я лічу немагчыма, бо адно сыходзіць з другога. З газетных палос нарысы Васіля Фёдоровича увасобіліся ў зборнікі. Тацяна Владзіміраўна, як сталася, што Васіль Фёдорович трапіў на Палессе, бо яго ж радзіма на Віцебшчыне? Тое, што лёс закінуў Васіля Фёдоровича на Ганцаўшчыну, можна назваць знакавай падзеяй. Трэба, напэўна, было з'явіцца такой асобе глыбінцы Палесся, прыжыцца тут і палюбіць наш край, яго людзей, каб так шчыра пісаць пра гэта. Хто ведае, ці стаў бы ён тым, кім стаў, калі б апынуўся ў іншым месцы. Сапраўды, Васіль Фёдорович нарадзіўся на Віцебшчыне, у вёсцы Негаціна, Дубровінскага раёна, у сялянскай сям'і.
Напярэдадні Вялікай Адчыннай вайны Васіль Праскуров скончыў 7 класаў, болей вучыцца ў дзённай школе яму не давялося. У перыяд нямецка-фашысцкай акупацыі жыў разам з маці, бабуляй і сёстрамі ў сваёй роднай вёсцы, а ў 45-м быў прызваны ў савецкую армію, дзе адслужыў 5,5 гадоў. І што цікава, ужо тады падчас службы ў арміі з'яўляўся карэспандэнтам армейскай газеты «За честь Родины». І вось калі прыйшоў час дэмабілізацыі, дома у вёсцы Негаціна яго ніхто не чакаў. Засталася пустой бацькоўская хата. Не стала бабулі і маці, а дарослыя сёстры раз'ехаліся хто куды. Яго паклікала да сябе ў Ганцавічы старэйшая сястра Ганна Фёдоровна Праходская, якая пасля заканчэння Пінскага педінстытута працавала ў Ганцавічах настаўніцай. Вось тут і пачалася працоўная дзейнасць Праскурова. Але спачатку ён вельмі далёка быў ад журналісцкай дзейнасці. Працаваў на розных кіраўнічых пасадах у арганізацыях горада, але марыў, трэба сказаць, няспынна марыў стаць журналістам. І толькі ў 1958 годзе, праз 8 гадоў, ён стаў карэспандэнтам раённай газеты «Сялянская праўда». Гэта была пачатковая ступенька яго журналісцкай дзейнасці на Ганцаўшчыне. І пытанне да дачкі Васіля Фёдоровича. Тацяна Васильевна, якім вам успамінаецца бацька з самага вашага маленства? Адказваючы на ваше пытанне, дазвольце ўзгадаць словы Пімена Панчынкі. Кожны з нас прыпасае радзімы куток, каб да старасці чэрпаць адтуль успаміны. Дым над хатай, снапамі прыціснуты ток, матчын спеў і гароды прапахлыя кмінам. Гэта і пра мяне. Мая святыня, куток прадзімы, Ганцавічы, наша вуліца, бацькоўская хата. Бацькі няма ўжо больш за 30 гадоў, але заплюшчаны імгнення вочы і ўбачыш, як адвечоркам бацька шырока крочыць па нашай вуліцы, вяртаючыся з работы. Ён прыносіць свежы нумар савецкага Палесся, яшчэ раз ля акна углядаецца ў гранкі газеты, потым разгладжвае яе на стале, нібы благаслаўляючы на доўгае жыццё. І толькі ў наступны момант становіцца дамашнім, нашым бацькам, а не рэдактарам газеты. У сям'і Праскурова 4 дзяцей, 4 дачкі, але мы ведалі, што мы не адзіная любоў бацькі, што ёсць у нас нібы 5-я сестра, газета, і месца яе ў бацькавым жыцці першае, галоўнае. Наша мама Лідія Степановна усё жыццё з вялікай павагай і разуменнем ставілася да бацькавай работы, без якой ён не мог жыць. Пісаў бацька часцей за ўсю ноччу. Прачнуўшыся, мы бачылі, як бацька, залажыўшы рукі за спіну, ходзіць па хаце, прагаворваючы абзацы сваіх будучых матэрыялаў, бо кожнае слова трэба было выпіставаць душой і сэрцам, адшліфаваць. Мы засыпалі пад стук яго пішучай машынкі. Раніцай на пісьмовым стале бацькі стаяла попельніца, поўная акуркаў. А бацька, як і ўсе, ішоў на работу ў рэдакцыю, некалькі разоў на тыдзень ездзіў у калгасы, дзе быў упаўнаважаны ад бюро райкома партыі. І так, дзень у дзень, год у год. Тацяна Васильевна, а якім было тады жыццё палешукоў? Што вымагала яно ад вашага бацькі? Якіх якасцей? У 1966 годзе абнавіўся Ганцаўскі раён. З таго часу друкуецца раённая газета «Савецкае Палессе». Рэдактарам мясцовай газеты быў прызначаны бацька. Абнавіўся раён, прыехалі новыя людзі, асабліва кіраўнікі і спецыялісты партыйных, савецкіх і гаспадарчых органаў. Чытаю аб гэтым у нарасе «Пакажы чалавеку дарогу». Думалі і на гэты раз аб адным і тым жа. З чаго пачынаць? Якія рабіць заходы, каб і тут, на Палессі, раслі ўстойлівыя ўраджаі, тлусцелі артельныя статкі, бо па ўраджайнасці, па мясу, па малаку раён настолькі трывала, з такім адрывам замыкаў абласныя зводкі, што нават цяжка было меркаваць, колькі ж патрэбіцца часу на пераадольванне гэтага адставання. Так думаць было аб чым. Часовая ліквідацыя раёна яшчэ больш пагоршала і без таго незайздросны выгляд паселішчаў. Многія сёлы прыкметна пастарэлі за гэты час. Моладзь падалася ў горад, там не стала рабочых рук. Скрозь і ва ўсім была няўпраўка. Цяпер канчалася лета, і кожны спяшаўся расстарацца дроў на зіму, карму для жывёлы. Да таго ж, па вёсках развялося зашмат добраахвотных удзельнікаў пагоні за доўгім рублём, якія днямі сноўгаліся па лесе, збіралі грыбы, ягады, дралі лазу, а то і проста кралі лес. Шабашнічалі, займаліся браканьерствам. Словам, думаць было аб чым. Як вядома, у пісьменніка-журналіста свая зброя слова.
Пісьменніку ж, дакументалісту, яким быў бацька, жыццё падказала тэму і героя. Пісаць трэба пра сучаснае савецкае Палессе з выдатнымі пераўтварэннямі, з яго цудоўнымі людзьмі. Бацька свята верыў у шчаслівую будучыню Палессе і здолеў так расказаць аб краі і людзях, што немагчыма было не палюбіць гэты кусок беларускай зямлі. Што надавала сілы бацьку? Вера ў правату справы, надзея на шчаслівае жыццё Палессе, любоў да зямлі і людзей, а яшчэ майстэрства і самаадданасць у працы. Ці часта прыходзілі да вас людзі з нейкімі сваімі праблемамі, просьбамі, каб Васіль Фёдорович дапамог ім? Часта прыходзілі і прыязджалі людзі да бацькі параіцца, папрасіць дапамогі. Гэта былі старшыні калгасаў і раённае начальства, леснікі і паляўнічыя, школьнікі і студэнты з першай пробай пера, калегі па працы, суседзі, вядомыя пісьменнікі. Ці ведалі мы добра свайго бацьку? Здаецца, што мы ведалі. Я і сёння без памылак апішу яго аблічча і адзенне, згатую любімую яго справу, спяю увесь праскураўскі рэпертуар народных песень і за баравікамі ў пару паеду ў Палонь, а за суніцамі на востраўскую паваротку. Аднак за года ў год мы адкрывалі яго зноў і зноў, дарысоўваючы партрэт штрыхамі ўспамінаў людзей, з якімі ён сустракаўся ў жыцці. Памятаю, у апошні год жыцця бацькі да нас прыйшоў незнаёмы. Ён быў у кірзавых ботах, рабочай вопратцы, быў красавік, апошні месяц жыцця бацькі. Даведаўшыся, што яго няма дома, ён сказаў: кажуць, Праскураў захварэў. Перадайце, што заходзіў курылік з Любашава. Хай трымаецца, пара араць соткі пад бульбу, я дапамагу. Ці вось яшчэ запалі мне ў душу ўспаміны Ніны Буйніцкай, супрацоўніцы газеты «Савецкае Палессе». Цяпер яна жыве і працуе ў Шклове. На сходзе, прысвечаным юбілею газеты, яна сказала так нечакана, што я аж уздрыганула: Васіль Фёдорович, калі твая душа ў гэтым зале, а інакш і быць не можа, бо юбілей Савецкага Палесся, прымі ад мяне спознены паклон за 3 рэчы: за стог сена, 10 рублёў і слушную параду. Яна расказала пра цяжкае дзяцінства без бацькі, як за нейкія грэхі ў яе маці ўдавы перад самай зімою забралі стог сена. І ўдава патэлефанавала Праскураву, просячы дапамогі. Ён прыехаў у Задуб'е на наступны дзень, адкрыў дзверы ў хату і паслізнуўся. Мокрая, прагнілая падлога ў сенцах была пакрытая льдом. На наступны дзень удаве прывезлі сена, і не такое балотнае за сакою, як у яе забралі, а духмянае і зялёнае. Не навучылася на журфаку БДУ, практыку праходзіла па месту жухарства ў савецкім Палессі і зноў сустрэлася з Праскуравым. А каля пасля практыкі прыехала ў інтэрнат, на паліцы для паштовак яе чакаў грашовы перавод на 10 рублёў. Адкуль вы ведалі, Васіль Фёдорович, як патрэбны мне былі ў той час гэтыя 10 рублёў? Усклікнула Ніна. Лёс завёў Ніну Буйніцкую пасля універсітэта ў калектыў рэдакцыі раёнкі. Яна расказвала, што жыў калектыў дружна, адзін аб адным ведалі ўсё. Рэдактар дапамагаў уладкоўваць дзяцей у садкі, атрымліваць добраўпарадкаваныя кватэры. А калі Ніна з адчаю ледзь не пакінула Ганцавічы, разважыў даў слушную параду. Калі бацька памёр, жадаючых развітацца з ім проста добрым чалавекам, ледзь змясціла гарадская плошча. Таму і кажуць, што памяць народная самы надзейны і трывалы помнік на зямлі. Дзякуй за такія прыгожыя шчырыя словы. Тацяна Владимировна, Васіль Фёдорович, выдаўшы кнігу «Святая сівізна» ў 1966 годзе, далей выдаваў новыя кнігі даволі рэгулярна. «Трое з Залан» 67, «Людзі-суседзі» 74, «Пакажы чалавеку дарогу» 79, «Пакланіся зямлі карміцельцы» 82, «Чорны хлеб» 1984. Як сустракала іх крытыка, што найперш адзначалі ў творчасці пісьменніка? Владимир Колеснік, беларускі крытык і літаратуразнавец, назваў Васіля Праскурава мастаком, які шукае запаветныя словы, здольныя саграваць любоўю і хараством, і адзначыў паэтычнасць яго нарысаў, лірызм у пейзажах і апісаннях. А вось Ніл Елевіч наогул назваў працу Васіля Фёдоровича Праскурава ў галіне нарысістыкі узорам журналісцкай доблесці, самога аўтара сапраўдным летапісцам беларускай вёскі, а яго нарысовыя кнігі несумненным набыткам беларускай мастацкай публіцыстыкі. У беларускай пісьменніка Стральцова кожны нарыс Праскурава меў асацыяцыю з асобным інструментам аднаго аркестра, дзе ў кожнага інструмента свой голас, свой тэмбр.
а разам яны зліваюцца ў адну задуменную сімфонію народнага жыцця. Вось такі лірычны водгук. Гэта я ўзгадала некалькі выказванняў пра творчасць Васіля Праскурова. На самай справе іх значна болей, і ўсе яны маюць станоўчую адзнаку і добрыя водгукі аб яго творчай дзейнасці. Дзякуй вялікі. Па маім уласным меркаванні, жанр твораў Васіля Праскурова і сапраўды вызначыць адназначна бывае даволі складана, бо тут і публіцыстыка, і нарыс, і нават сапраўдная паэзія. Чаго варты адзін толькі ўступ да твора «Пакланіся зямлі карміцельцы». З даўніх давён яе называюць з бязмежнай любоўю, узнёсла і шчыра «Зямля карміцелька». У гэтае кароткае мілагучнае слова людзі ўклалі такі глыбокі, такі ўсеабдымны змест, што ў ім неяк неўзаметку і ў той жа час спаўна адлюстравалася ўсё, што лагодзіць і песціць пад сонцам жыццё. Зямля карміцелька. Яшчэ далёкія продкі прыкмецілі і пакінулі нам у неўміручую спадчыну сваё адкрыццё. Пад сонцам няма больш нічога ні мілей, ні прыгажэй за цябе. А калі чалавек, наш сучаснік, упершыню ўзняўся ў космас і паглядзеў адтуль на цябе, ён не змог утрымацца ад воклічу: якая прыгажосць! Матуля зямліца. Сярод шматлікіх дакументаў апошняй вайны, вялікай айчыннай вайны нашага народа, ёсць сціплы фотаздымак 1944 года. На ім увасоблены запамінальны момант. Воіны-беларусы, вкленчыўшы, кінуўшы пілоткі, цалуюць цябе, знявечаную і абрабаваную, толькі што вызваленую ад варожай навалы. Франтавому фотарэпарцёру не толькі пашчасціла спыніць імгненне, а ў поўнай меры мовай свайго мастацтва удалося сказаць святую праўду і пра цябе, і пра нас. Зямля нашай бацькаўшчыны, ты спарадзіла нас, і мы ўсе як адзін твае даўжнікі, адвечныя, да скону дзён, і ў кожнага з нас ёсць адзін-адзінюткі запавет мара. Зрабіць цябе яшчэ больш прыгожай і шчаснай. Хвала таму, хто імкнецца да гэтага праз усё сваё жыццё, і ў дзень пагодны, і ў нягоду. На гэтых цудоўных цёплых словах Васіля Праскурова зробім невялікі музычны перапынак, а пасля вернемся да размовы пра ягонае жыццё і творчасць. Не пераключайцеся. Натхнённые лёсам адзіным. Натхнённые лёсам адзіным. Хіба ж гэта няшчасце бачыць толькі што ўзаранае поле, роўнае і бяскрайняе. Пад высокім небам яно ляжыць велічна і горда. Сонца лашчыць яго залатымі промнямі, шчыруюць дажджы, каб асвяжыць, напаіць да схочу. Зухаваты вятрыска палюбоўна цалуе яго пры кожным зручным выпадку. А яно, ціхмянае і добрае, чакае суджанага дня, прыезду сейбіта. Хіба ж гэта няшчасце? Мала што не ўмлець ад захаплення, згледзеўшы, як шугае навокал густа-зялёнае полымя, і няма яму канца краю. Здаецца тады земляробу, што зарунелае поле спявае, а разам з ім спяваюць людскія сэрцы, перапоўненыя шчасцем надзеі. Хіба ж гэта не шчасце пакратаць рукою неацэнную жаўцізну спелага коласа, моўчкі пастаяць перад магутнай сцяной збажыны, падыхаць з прадвечным водарам хлеба. Не, што не кажыце, а менавіта гэта і ёсць ні з чым непараўнальнае шчасце. Найвялікшая асалода пачуццяў не толькі хлебароба, а ўвогуле чалавека зямлі. Вітаю ўсіх, хто далучаецца да нас зараз. У студыі радыё Горад ФМ вядучы Васіль Барысюк і госці, загадчыца аддзела бібліятэчнага маркетынгу Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Тацяна Владзіміровна Маляўка і Тацяна Васильевна Плотка, дачка пісьменніка Васіля Фёдоровича Праскурова. Прыклад высокага мастацкага слова, якога вы толькі што пачулі. Гэта не проста фрагмент нарыса, а сапраўдны гімн роднай зямлі. Зрэшты, твор гэты так і называецца «Пакланіся зямлі карміцельцы». Недарма ён даў назву цэлай кнізе. У гэтай сувязі хацелася б запытаць у дачкі творцы Тацяны Васильевны, якім бацька быў дома, што найбольш любіў рабіць па гаспадарцы, да чаго хінулася яго душа. У бацькі была мара пабудаваць сваю хату, пасадзіць дрэвы вакол яе, выхаваць добрых дзяцей. І ён здзейсніў гэтую мару. Стаіць наша прыгажоня хата, выраслі вакол дрэвы, цвітуць кветкі,
Падраслі дзеці, нарадзіліся праўнукі, толькі няма бацькі. Бацька романтычны, узнёслы чалавек, шчыры, пяшчотны, вельмі шчодры. Ён і з намі, сваімі дзецьмі, быў такім жа. Што ён зрабіў для нас, ды ўсё. Ён адкрыў для нас свет, паказаў, як расце трава у нас у агародзе, як узыходзіць сонца за яблані белы наліў, якую пасадзіў у маладосці, а заходзіць яно за лесам у ельні, што побач з намі, акружыў нас пяшчотай і разуменнем. Мы заўсёды чакалі яго. Нават з лазні ён прыносіў нам коржыкі. З далёкага Мінску зімою прывозіў апельсіны, з Венгрыі дачушкам-студэнткам першыя джинсы і модныя сукенкі. Мы любілі бацьку. Пра сябе неяк бацька сказаў: «Божа мой, я ж 30 гадоў жыў у горадзе, раблю ў газеце, і ўсё-такі застаўся сельскім чалавекам, селянінам». Любіў бацька сялянскую працу, любіў даглядаць сад, садзіць агарод, капаць бульбу, падвязваць, пасынкаваць памідоры, сячы дровы. Вельмі любіў лес, быў заядлым грыбніком. Гэта для яго была аддушына. Татьяна Васильевна, и в некалькіх крыніцах я чытаў, што Василь Фёдорович хацеў жыць менавіта на зямлі, а не ў шматпавярхоўцы. Гэта было настолькі важна для яго? Так, бацька нарадзіўся ў сялянскай сям'і. З малалецтва працаваў на зямлі і, напэўна, яшчэ да сталасці спачатку адчуў, а потым зразумеў, што зямля – карміцелька. Яна здольна гаіць раны, прыносіць асалоду себеду, рабіць чалавека шчаслівым. Ну як адсурацца ад зямлі, ад гэтага спрадвечнага чалавечага шчасця? Зямля, хлеб, жыццё. Дзякуй вялікі. Тацяна Владимировна, Василь Праскураў атрымліваў за сваю пачэсную працу шматлікія ўзнагароды. Можам мы іх пералічыць? Василь Праскураў пісаў: «Што ж датычыцца славы, дык я лічу, што адзіна правільны і надзейны шлях да яе – гэта праца. Толькі ў працы можна пазнаць усе радасці жыцця. Дык вось праца журналіста, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі нарысіста была слаўнай і атрымала высокую адзнаку ў грамадстве. Ён – заслужаны дзеяч культуры Беларускай ССР. Лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР імя Ляпяшынскага, лаўрэат прэміі Саюза журналістаў СССР, быў узнагароджаны 4 медалямі СССР, ганаровай граматай Верхоўнага Савета Беларускай ССР. Шмат хто з даследчыкаў літаратуры адзначае важнасцю дзеяння Васіля Фёдоровича Праскурава на літаратуры Берасцейшчыны ды ўвогуле Беларусі не толькі ўласнай творчасцю, але і дапамогай у развіцці талентаў іншых творцаў. Тацяна Владимировна, раскажыце, калі ласка, як жа сталася так, што Ганцавіцкі раён стаў называцца краем паэтаў? У той час, калі ў раённай газеце стаў працаваць Василь Праскураў, пачаў стварацца ў Ганцавічах літаратурны асяродак. Василь Праскураў, як дбайны гаспадар, збіраў вакол сябе літаратурныя таленты. Вакол рэдакцыі складзіліся творчыя суполкі, якія ў прамым сэнсе далі шырокую дарогу літаратуру Міхалу Дубянецкаму, Міколу Купрэву, Міколу Антановскаму і літаратараў з розных куточкаў Ганцаўшчыны. Тады прыйшлі ў літаратуру Іван Кірэйчык з вёскі Гута, Міхась Рудкоўскі з вёскі Востраў, Алесь Кажадуб з Ганцавіч, Алесь Каско з вёскі Чудзін. Пачынаючы з 60-х гадоў Ганцаўшчына з зайдроснай паслядоўнасці дае аднаго-двух пісьменнікаў з вёсачак. Так, Василь Праскураў быў руплівым шукальнікам літаратурных дараванняў. І таму, як прыкмеціў Уладзімір Калеснік у свой час, паэты на Ганцаўшчыне растуць нібы грыбы пасля дажджу. А зараз ізноў пытанне да дачкі Васіля Фёдоровича Праскурава. Тацяна Васильевна, ці часта бывалі ў вас маладыя пісьменнікі і паэты? Як ставіліся яны да вашага бацькі? Ведаеце, у нашай хаце бывалі не толькі маладыя паэты. Упершыню мы ў нашай хаце ўбачылі сівога гасілка з блізка пасаджанымі вачыма Ніла Гілевіча. С Адамам Русаком мы пілі «Ой, бярозы ды сосны, партызанскія сёстры». Я малая яшчэ, што я разумела, што гэты дзядзька Адам Русак? Не, гэта проста быў некі сябар бацькаў. У нашай хаце бываў Ян Кабрыль, бацька сябраваў з Аркадзем Куляшовым, Міхасём Рудкоўскім, Іванам Кірэйчыкам, а з маладзейшымі Кастусём Мохарам і Віцем Агардзеем мы сустракаліся вельмі часта і таму нават лічылі іх членамі сваей сям'і. Паважалі яны бацьку, лічыліся з яго меркаваннямі, слухаліся. І яшчэ пытанне да Тацяны Васильевны. Што зараз падаецца вам самым важным з таго, чаму навучыў сваіх дзяцей Василь Фёдорович Праскураў? Якім быў ягоны чалавечы запавет? Чалавечы запавет бацькі і пісьменніка Васіля Праскурава прапісаны ў яго творах. І сэнс яго просты. Каб жыць сярод людзей, трэба быць прыстойным чалавекам.
адказваць за свае словы і ўчынкі. І яшчэ вельмі важна быць улюбёным у радзіму, у сваю справу, у людзей. Жыццё ў такога чалавека поўнае, як вока, і яснае, як весні дзень. Калі ў сэрцы няма месца для такой любові, лічыце, што няма чалавека ўвогуле. Гэта было важным для бацькі. Дзякуй. І на завяршэнне пытанне да Тацяны Владзіміровны пра тое, які творчы запавет пакінуў Васіль Праскураў, як шануюць яго памяць на ганцавіцкай зямлі. Не стала пісьменніка ў маі 1987 года. 60 гадоў такі жыццёвы шлях Васіля Праскурава. Вельмі шкада. Многае ён не паспеў зрабіць. Але тое, што ёсць, што мы бачым і маем, варта захаплення. Бо кожная кніга, кожны яго нарыс ці апавяданне – гэта сапраўдна прыгожая вышыўка з сакавітымі фарбамі слоўных узораў і яркімі карункамі самабытная беларуская мова. Таму сёння, як запавет, гучаць яго словы для тых, хто робіць першыя крокі ў літаратурны свет. Калі хочаш свежа пісаць, трэба думаць. Калі хочаш пісаць, каб запаміналася, трэба думаць і яшчэ раз думаць. Калі хочаш мудра пісаць, трэба думаць, думаць і яшчэ раз думаць. Канешне, памяць аб такім чалавеку з вялікай літары, якім быў Васіль Праскураў, жыве і думаецца, я ўпэўнена, што будзе жыць на ганцаўшчыне заўжды. Таленавіты нарысіст пайшоў жыцця ў самым росквіце творчых сіл. Засталіся незавершаная аповесць на ўсцяж вясковай вуліцы і ў рукапісным варыянце некалькі апавяданняў. Таму пасмяротна выдадзеная кніга на ўсцяж вясковай вуліцы даніна памяці таленавітаму пісьменніку. У яго гонар названы вуліцы ў горадзе Ганцавічы і вёсцы Гарэвічы. Як я ўзгадывала, цэнтральная раённая бібліятэка носіць імя Васіля Праскурава, дзе праводзяцца праскураўскія чытанні. Мемарыяльныя дошкі ўстаноўлены на будынку рэдакцыі раённай газеты «Савецкае Палессе» і на хаце, дзе да апошніх дзён жыў пісьменнік. Увекавечана яго імя і на алеі пісьменства ў горадзе Ганцавічы. У 2020 годзе быў створаны віртуальны электронны рэсурс «Непрачытаная кніга» Васіля Фёдоровича Праскурава, сумесны праект Брэсцкай абласной бібліятэкі і Ганцавіцкай цэнтральнай раённай бібліятэкі. Да 90-годдзя з дня нараджэння пісьменніка Ганцавіцкім раённым краязнаўчым музеем была створана віртуальная выстава «Васіль Праскураў на зямлі сярод людзей». Хачу дабавіць, што даніна памяці нашаму земляку – гэта бацяка ад усіх нас, землякоў, за яго творчасць. Праскураў пісаў: «Будь ты благаславённа ў час сказанае слова. Няма табе роўні ў сіле ўздзеяння на людскія сэрцы. Слабага ты робіш дужым, сквапна шчодрым, абыякава зацікаўленым, самапалахлівага смелым. Слова – гэта ты зрабіла чалавека тым, чым ёсць. А цябе дабаўлю, няхай жа праскураўскае слова, якое зрабіла яго тым, кім ён стаў, робіць людзей і далей дужымі, шчодрымі, зацікаўленымі і смелымі». І ад сябе асабіста не магу не дадаць, што творы Васіля Праскурава напісаныя з такой любоўю, з такім замілаваннем да роднай зямлі, такой лёгкаю, яснаю мовай, што яны зараз вельмі сучасныя, не страцілі сваёй актуальнасці і па-ранейшаму чакаюць сваіх чытачоў і могуць узбагаціць іх духоўнае жыццё. На гэтым чарговы выпуск праграмы «Натхнёныя лёсам адзіным» завершаны. Шчыра дзякую за цікавую сардэчную размову нашым госцям, загадчыцы аддзелу бібліятэчнага маркетынгу Ганцавіцкай раённай цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы Тацяне Владзіміровне Маляўка і дачцы пісьменніка Васіля Фёдоровича Праскурава Тацяне Васильевне Плотка. Для вас працавалі гукарэжысёр Руслан Леўлюх і вядучы Васіль Барысюк. Усяго вам добрага і да сустрэчы. Да пабачэння. Усяго добрага. Натхнёныя лёсам адзіным.